Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 29 кастрычніка гэта дзень памяці ахвяраў рэпрэсій. І сёння ж у Курапатах пройдзе ноч расстраляных паэтаў, дзе звычайныя людзі, вядомыя людзі, віп-персоны, якія адважацца прыйсці ў Курапаты, будуць чытаць альбо спяваць вершы расстраляных паэтаў. Сёння пра рэпрэсіі і мінулыя, і рэпрэсіі сённяшняга дня мы пагаворым з маімі гасцямі. Гэта музыка, адзін з лідараў гурту «Дзецюкі» Алесь Дзянісаў і кіраўнік юрыдычнай службы БАШ Олег Агеяў. Пачнем з дзён мінулых. Алесь прыехаў менавіта на ноч расстраляных паэтаў, і сёння ён будзе выступаць у Курапатах, спяваць песні. Давайте пачнем гэтую нашу праграму менавіта вот з таго, з чым Алесь і прыехаў у Мінск, з чым паедзе ў Курапаты. Што вы там будете выконваць? Ну, несколько песен. Одна из них, еще раз добрый день, одна из них это называется «37-й год», из нашего другого альбома. Она аккурат присвячена репрессиям, які были, ну, сталінскім рэпрэсіям, акурат ўсё звязана. Таму гэтая песня не можа не прагучаць сёння ночью ў гэтым лесе. Вось аўтары, ну тут два аўтара верша. Гэта я і Дзяніс Жыгавец, мы разам пісалі яго. Ну, неяк так атрымалася, што мы пісалі удваіх. Адзін аднаго дапаўнялі і дапамагалі, так. Глухі стрел і не адзін, чысты муж, нечысты, раззявила пашу американка, дзялянка могілкі, дзялянка. Ён ахвяра шалёны лёс, нехта стройкі у протокол занёс, подпіс кроплі крыві на паперы, стрелы рэха стрелы. Виноваты без вины, усё жыццё ля сцяны. Дзіўная ноч, зорапад, катахвяра, ахвярака. Ляціце птушкі, в душкі ляціце, што не адзін ён, сотні іх распавядзіце, каб пра іх боль нашчадкі не забылі, каб іх імёны каты не забілі. І вочы вашыя усё, што бачылі, слязьмі умыліся, крывёй пазначылі, як паміралі надзея і любоў, як вера стала іх апошнім сном.
Дзякуй вялікі, Алесь. Я нагадаю, сёння о 20-й гадзіне ў Курапатах ноч расстраляных паэтаў, дзе будзе і Алесь, і шмат хто яшчэ з музыкаў, паэтаў, грамадскіх актывістаў, проста шараговых беларусаў выконваць вершы расстраляных паэтаў. Але да дня сённяшняга стала вядома сёння раніцай, я так разумею, пра тое, што суд па адміністрацыйнай справе, якой праходзіць Алесь Дзянісаў, перанесены на 2 лістапада. Алеся вінавацяць у распаўсюдзе экстрэмізму. Але перш чым пра экстрэмізм, это нібыта сённяшняя такая навіна, вернемся крыху назад. Мы з табой размаўлялі 23 ліпеня, калі ў цябе прайшоў ператрус, і менавіта тады шла размова, што нібыта супраць цябе заведзеная крымінальная справа па паклёпе. Гэта адно перарасло ў іншае, ці гэта нейкія две паралельныя справы, крымінальная па паклёпе і адміністрацыйная за экстрэмізм? Ну, я хочу докладніць, я атрымаў гэтую смс-ку раней, дня 2 назад, просто я толькі дашлі руки вывесіў не так давно. А вось наконт другога суда. А наконт першага, то яшчэ да суда ясна не дайшло, там увогуле нічога не зразумела, таму што больш за 3 месяцы вся апаратура знаходзіцца ў міліцыі, праводзіцца праверка, што яны там праверяюць, ну, то бок кампутер, ноутбук, тэлефон і камер. Причем самое цікавое, что камеру забирали, я кажу, так заберите флеш-карту, там все есть. Ну, яны сказали, мы в этом не разбираемся, там мы забираем и все. Забираем у той, у чым разбираемся. Ну, так. Ну, тут у меня нема гэтых махнатых лапаў там сярод ГБшникаў ці вінтоў, таму мне складана сказаць, ці звязаны гэтыя справы, я могу толькі здагадвацца. Ну, магчыма, я так думаю, магчыма, што першая справа просто патрошку разваливается, і яны вырашылі вот зараз забрать эту аппаратуру неяк по закону. А что значит по закону? Вот они завели зараз эту административку, участка другая, непосредственно вось распаўсюд гэты экстремизм, она там прадугледжвае, наколькі я памятаю, там арышт, штраф там от 30 до 50 базовых, и у тым ліку вот, изъятие, значит, аппаратуры. Магчыма, вот яны подведуць, что все, что забрали, все застанецца ў іх. Давай все ж таки яшчэ крыху дакладнімся. Які ж экстрэмізм ты там распаўсюджваў? Ну, я уже там казаў некалькі разоў, што я ўвогуле, як асоба тут трошки, ну, скажем так, публічная, я заўсёды вельмі асцярожна ставіўся до таго, што я там пощу ці репощу. І вось гэтае відэа, которое я, значит, 6 сакавіка репостнул з адной з анархійскіх сторонок, ну, конкретно революционное действие, она по-расійску называется. Вось гэтая сторонка, ну, з гэтай сторонкі я репостнул 2 відэа, менавіта інфармацыйнага такого характару, дзе просто распавядалася, ну, просто кадры про як анархісты удзельнічалі ў берасці. Мне гэта было цікава і, ну, неважна, карацей, нічога там экстрэміскага ў гэтым няма. І вяртаючыся назад, я хочу сказаць, што я сапраўды ніколі не там, ну, не посціў, не репосціў, нічога, некага там гвалту, ці некай партаграфіі, ці там наркотыкаў, там, ці яшчэ штосьці такое, што можна было б, скажем так, мне прышыць. Таму, да і ўвогуле моя самадзейнасць, скажем так, ну, вядома, мои погляды, там, я заўсёды выступаў супраць нейкіх там радыкальных там правых ці левых ідэяў і всех этих тоталітарызмаў, і это просто смешно мне шыць нейкі экстрэмізм. Олег Агеев, яшчэ раз нагадаю, кіраўнік юрыдычнай службы Беларускай асацыяцыі журналістаў. Для тых, хто, можа быць, не сутыкаўся, не ведае беларускага заканадаўства і гэтак далей. Все ж таки, вот у Фейсбуку, там, ці в Одноклассниках, ці яшчэ дзе-небудзь я перапосціў, рэпостнуў, як кажуць, нейкі артыкул з іншай старонкі. Ці там відэо, ці яшчэ што. Гэта сапраўды трапляе пад нейкія заканадаўчыя нарматыўныя акты, па якіх мяне могуць прыцягнуць да адказнасці за рэпост? Ну, трэба вызначыцца, яны трапляюць з якога боку гледжання. Калі з майго асабістага, то яны не павінны цягнуць адказнасць за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Але ж, на жаль, я мяркую, што мы пачнем зараз, я маю на ўвазе нашу правовую сістэму, яна пачне зараз пераймаць досвед
Казахстана, России, там гэта ўжо пастаўлена на поток, і насамрэч і посты, і нават лайки у гэтых краінах цягнуць і адміністрацыйную, і нават крымінальную адказнасць. Ну, для того, каб яны цягнулі гэтую адказнасць, гэта павінна быць прапісана ў нейкіх заканадаўчых актах. У нас это прапісана? Так, прапісана. Ёсць артыкул, вось, па які ў дачыненні Алесі бы склалі пратакол. Гэта адміністрацыйная адказнасць прадугледжана артыкулам, калі не памыляюся, 17.11 кодекса о адміністрацыйных правапарушэннях. І сапраўды распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў цягне адміністрацыйную адказнасць, і насамрэч там ёсць такі від адказнасці, як арышт да 15 сутак. Працэдура, па якой тыя ці іншыя матэрыялы адносяцца да экстрэмісцкіх, яна таксама прапісана ў законе аб проциводействии экстремизму, на расійскай мове ён называецца. Вось. І ёсць камісіі, якія адносяць тыя ці іншыя матэрыялы да матэрыялаў экстрэмісцкага кшталту, і ёсць суды, якія выносяць пастановы, уключаюць у спіс рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў тыя ці іншыя старонкі ў Фейсбуку, нават там папяровым выглядзе некаторыя матэрыялы. Вось. І адказнасць за распаўсюд таго, што ўключана ў гэты спіс, рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, яна вось наступае менавіта по гэтаму артыкулу, але ж я лічу, што так рабіць не трэба, і што сапраўды не ўсе твіты, рэпосты і лайки павінны цягнуць за сабой такую адказнасць. Тым не менш, наколькі я разумею, скажем, калі я нешта да сябе перапосціў, на мяне завялі там справу адміністрацыйную ці якую, мяне там павінны потым азнаёміць, што заседала там нейкая камісія, праглядзела вот такі матэрыял, зрабіла выснову, што гэты матэрыял там экстрэмісцкі, ці ён утрымлівае там нешта і гэтак далей. Вас, Алесь, пазнаёмілі з такімі матэрыяламі? На падставе чаго вот менавіта гэтыя відэо, якія вы рэпостнулі, прызнаныя і кім прызнаныя экстрэмісцкімі? Ну, справа в тым, што я думаю, што тут не ў самім відэа справа. Самі відэа, яны цалкам нейтральныя. Там, я ж уже паўтарюся, што там просто про то, як расійскія анархісты удзельнічалі у шэсці вот гэтых маршаў недармаедаў. Все. Ніякіх там лозунгаў, наколькі я памятаю, гэтыя відэа, дарэчы, ляжаць на Ютубе, ніхто іх там не прызнаў экстрэмісцкімі. Тут справа в тым, што саму старонку прызналі экстрэмісцкай, так? Вось. І менавіта я так разумею, што за рэпост гэтай старонкі, неважна, я мог бы там рэпостнуць коціка ці там вожыка і з гэтай старонкі, і мне бы ўсё роўна бы прышылі распаўсюд экстрэмізму. Вось у чым справа. Ну і тут уже я хаця б вышыў дакладзець адзін момант. То, што гэтая старонка рэвалюцыйнае дзейства, она была прызнаная экстрэмісцкай 10 лістапада 2016 года. 22 листопада того же года 2016 значит, законное решение, так сказать, набыло вот это решение суда. А я рэпостну 6 сакавіка 2017 года гэтых два відэа. І вот пытанне, чаму столькі месяцаў, скажем так, яна гэтая старонка існавала сабе, дзейнічала, то есть там працягвалі там штосьці посціць, рэпосціць і так далей. І адкуль я, так по великому рахунку, адкуль я мог ведаць, што она экстрэмісцкая? Олег, а у мяне сапраўды вот такое пытанне. Да, мы перервемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. З маімі гасцямі мы працягнем размову праз 3 хвіліны. Нагадаю, юрыст Олег Агеев, музыкант і журналіст-фрылансер Александр Дзянісаў. Зміцер Лукашук працуе ў студыі. Слухайце, не адыходзьце далёка. Уключыся ў час. Еўрарадыё. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай а 6 і ўвечары а 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу а 18, а «Петарду» а 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradeo.fm і euraradeo.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Далучайся да нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Еўрапейскае радыё для Беларусі. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. 17:20, при микрофоне Лиза Кучарава. Вітаю, запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Гродзенскага журналіста-фрылансера, удзельніка гурта «Дзецюкі» Алеся Дзянісава вінавацяць у распаўсюдзе экстрэмізму. Адміністрацыйную справу па адпаведным артыкуле распачалі супраць Дзянісава гродзенскія праваахоўнікі. Прычынай нібыта сталі рэпосты двух відэа забароненай старонкі анархістаў, каментуе непасрэдна Дзянісаў. Я ўвогуле, як асоба тут трошки, скажем так, публічная, я заўсёды вельмі асцярожна ставіўся до таго, што я там пощу ці репощу. І вось гэтае відэа, которое я, 6 сакавіка рэпостнуў з адной з анархійскіх сторонок, інфармацыйнага такого характару, просто кадры про як анархісты удзельнічалі ў Берасці. Мне гэта было цікава, і нічога там экстрэміскага ў гэтым няма. Заявіў Дзянісаў на нашых хвалях. Дарэчы, размова з ім і юрыстам Олегам Агеевым працягваецца ў нашай студыі. Заставайцеся на нашых хвалях. Сёння ўвечары ў Курапатах пройдзе ноч расстраляных паэтаў. Сённяшняе літаратурнае чытанне не з'яўляецца ні палітычнай акцыяй, ні нейкім перформансам. Гэта ушанаванне памяці згубленых пісьменнікаў, нагадваюць ініцыятары. Адзначу, што першая такая ноч расстраляных паэтаў прайшла ў мінулым годзе. Удзельнікі сустрэчы Александра Лукашэнкі з актывістамі БРСМ прапануюць прысвоіць Палацу Незалежнасці статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Кіраўнік краіны не выключае такой магчымасці. Палац Незалежнасці быў пабудаваны ў 2013 годзе па праекце Уладзіміра Архангельскага. У той жа час статус гісторыка-культурнай каштоўнасці ўжо доўгі час немагчыма дамагчыся для чырвона-белага сцяга і гістарычнага герба пагоня. Больш інфармацыі запрашаю чытаць на еўрарадыё.фм і заставацца разам з намі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мае госці ў студыі музыкант, журналіст-фрылансер Алесь Дзянісаў і кіраўнік юрыдычнай службы БАШ Олег Агеев. Працягваем размову пра тое, што адбываецца з Алесем і крымінальна-адміністрацыйнымі справамі, якія на яго завялі. Олег, мне сапраўды стала цікава, як пажартаваў Алесь, але наколькі тут жарт і праўда можа быць. Маўляў, што вось прызнаны экстрэмісцкім нейкі сайт, і калі я з гэтага сайта хоць што-небудзь рэпостну карцінку з коцікам, то это ўжо будзе экстрэмісцкі коцік, за якога мяне могуць прыцягнуць да адміністрацыйнай адказнасці як мінімум. З гэтага жарта можна пасмяяцца, і вось на гэтае пытанне павінен зараз адказаць суд пры разглядзе гэтага пратаколу адміністрацыйнага правапарушэння. Як я казаў з самага пачатку, я лічу, што гэта не павінна несці адміністрацыйную адказнасць, бо сапраўды экстрэмісцкім матэрыял можа стаць толькі тады, калі ён адпавядае тым рысам, якія ў законе аб экстрэмісцкай дзейнасці адносіцца да экстрэмізму. Шчыра кажучы, там шмат рысаў і вельмі расплыўчаты такі спіс, што можа трапіць пад экстрэмісцкія матэрыялы. Але ж коцікаў там, шчыра кажучы, я не бачыў. І тут трэба улічваць суду, на маю думку, тое, што на момент рэпоста гэты матэрыял знаходзіўся ў неабмежаваным доступе. Вось па той працэдуры, якая існуе, дзяржава павінна блакаваць тыя рэсурсы, якія суды і адпаведныя камісіі прызналі экстрэмісцкімі. І чалавек, нават калі захоча на іх нешта паглядзець, ён з Беларусі гэта зрабіць не зможа. Але ж, як мы пачулі, у гэтым выпадку старонка была адчыненая, і звычайны чалавек кожны раз лезці на сайт Міністэрства інфармацыі і глядзець спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў не будзе ніколі. І вось усё гэта цалкам, я лічу, павінна сведчыць аб тым, што ў гэтым выпадку адміністрацыйнай адказнасці не павінна быць. У любым выпадку, калі яны так ужо хочуць прыцягнуць Алеся да адміністрацыйнай адказнасці,
то значыцца да такой жа ці нейкай іншай адміністрацыйнай адказнасці павінны прыцягнуць чалавека, які своечасова не закрыў доступ да гэтага ресурса. Хай то чалавек з Міністэрства інфармацыі ці з Міністэрства ўнутраных спраў ці там аператыўна-аналітычнага цэнтра, я не ведаю, хто там этим займаецца блакаваннем. Магчыма, а вось трэба разбірацца, чаму, па якой прычыне гэты матэрыял быў не абмежаваны для доступа з Беларусі. Магчыма, калі я не памыляюся, гэта было ў расійскай сетцы ў ВКонтакце. Так, і насамрэч наша дзяржава ўжо прызвычаілася і шмат ўжо часу блакуе сайты цалкам. А вось блакаваць тэхнічна старонкі і групы ў сацыяльных сетках ім складана. Магчыма, яны звярнуліся ў сацыяльную сетку ВКонтакце, але ж ці ім не адказалі, ці нават адмовіліся разглядаць іх заяву, я не ведаю. Але ж падкрэслю, што трэба глядзець, чаму і, мабыць, па чыей віне, вось менавіта якой дзяржаўнай службовай асобы гэта старонка не была зачынена для погляду з Беларусі. Алесь, я даволі часта чуў ад тых, хто быў там на допытах там, ці на размовах з праваахоўнымі органамі, калі там заведзена нейкая крымінальная справа, асабліва калі яна шытая белымі ніткамі, як кажуць, то часта расказваюць, што былі такія размовы паміж следчым і вот чалавекам, які трапіў пад справу, што ну ты ж разумееш, што тут справа не вот у гэтым, з-за чаго тут на цябе справу завялі, а справа там з-за таго, што ты там вот такой дзейнасцю займаешься, ці такія песні спяваеш, ці не туды ходзіш, ці не на той ресурс пішаш, ці яшчэ што-небудзь. У цябе такога не было? Не, у меня не было, потому что я с милициантом уже размовлял с іншим. Потому что той, который склал протокол, мой участковый, все скинули на участкового, на которого, до речи, я написал скаргу, и у прокуратуры, и у УВД, и до речи, пришли отказы от 3 структур, что будут разбираться за то, что вот гэты участковый размовлял по телефоне и фактично вел допыт моей дочки, коли мы с жонкой отсутничали. Вось некая там, вот штось там будуць разбірацца з гэтым міліцыянтам. А вось, ён вот пачынку. І таму мяне выклікаў іншы міліцыянт і, значит, папрасіў, каб я прыйшоў, каб дарабіць гэты протакол, бо ён быў зроблены з вялікай колькасцю памылак. І суд просто вернуў. Ну и с этим милициантом мы просто мило посидели там, доробили этот протокол. Вот. Еще цікаво, что яны вось их прокуратуры и УВД скинули разбираться вот с этим каячем, этим участковым, на конт этого звонка моей дочцы, скинули іншему участковому по моему же адресу, и, скажем так, один милициант, который сябруе с другим, будет разбираться с ним. Ну, это так само цікаво, такий момент. Не ведаю, гэта чым все скончыцца. Ось, так что у меня никаких там размов не было. Ну добра, размову не было, а здагадки вот, ну или свое меркаванне, з-за чаго вот так вот на цябе апалчыліся? Тут и крымінальная справа нібыта, тут и адміністрацыйная, прычым экстрэмізм не абы што. Ну, цяжка адказаць. Мне складана адказаць, таму што, магчыма, гэта некая помста за мою там некую грамадскую дзейнасць, за мою музычную дзейнасць, потому что за там супрацу з Белсатам я там уже маю 2-3 там прокурорскія папярэджання, 2-3 значит судоў там не памятаю колькі, уже я да пальцах напэўна не палічыш. А тут вось яны вырашылі, што вось трошки давануць, можа быць вот по гэтаму за мою музычную дзейнасць, за мою вось такую грамадзянскую пазіцыю, не ведаю. Олег, мы уже неадначасова з вами говорили на тему пераследу журналістаў, асабліва вот журналістаў-фрылансераў, незалежных журналістаў. Ваше меркаванне, ўсё ж таки, наколькі звязаная гэтая вот справа? Алесь сказаў пра неаднаразовыя судовыя суды по супрацы з Белсатам і папярэджанні пракурорскія і гэтак далей. Одно з другим звязано ці не? Вот можа ісці экстрэмізм, вот это абвінавачанне побач з тым, пра што мы говорим?
Ну, не ведаю, наколькі гэта можна казаць пра гэтую справу, але ж усё магчыма. Калі паглядзець, што адбываецца амаль па некалькі разоў на тыдзень па ўсёй краіне, то мы ўбачым, што ціск на журналістаў, на блогераў, ён не спыняецца, ён нават узрастае час ад часу. І калі кажуць, што вось чарговая хваля рэпрэсіяў супраць журналістаў, то мы ўбажа лічым, што не. Гэта палітыка нашай дзяржавы, мэтанакіраваная на кантроль за піар-сферай, за медыасферай. Паглядзець, якія змены прымаюцца зараз у закон аб сродках масавай інфармацыі, падлічыць колькасць штрафаў, якія налагаюць на журналістаў, якія супрацоўнічаюць з Белсатам. Паглядзець на тое, што две крымінальныя справы ў дачыненні журналістаў Белапан і Тутбая зараз разглядаюцца следчым камітэтам, паглядзець на крымінальную справу нябожчыка Ліпая і паглядзець, што было заблакавана 2 сайта Хартыя і Белпартызан за менш чым за год, калі лічыць ад гэтай даты. І тады бачна, што мэтанакіравана яны спрабуюць пад нейкі кантроль узяць незалежныя дзяржавы медыа. Вось гэта вызывае наш вялікі занепакой і сведчыць аб тым, што ўсё роўна праблемы з свабодай слова, з правам на распаўсюд інфармацыі, яны такія ўжо працяглы час ёсць у нашай краіне і пакуль, на жаль, не бачна, каб яны з хуткім часе скончыліся. Да. Я б дадал бы спадар Олег, это то, что, в принципе, политичная сфера, она зачищена. У нас зараз там 2 человека на 3 партии, профсоюзу фактично нема. И зараз, конечно же, галоўная, скажем так, проблема для дзяржструктураў — это незалежныя СМИ. Калі будут знішчаны незалежныя СМИ, ну тады уже возьмутся, я не ведаю за кого, там, за блогеров, там, за простых людей. Ну, яшчэ застануцца і вон і праваабаронцы, і музыкі. Ну, гэта все можна контроляваць, в принципе, калі так задуматься. Все ж можно знішчыць, все можно поставить под контроль и забараніць цалкам. Алесь, с аднаго боку, нібыта якая падвісла, нібыта існуе крымінальная справа, з другого боку адміністрацыйная справа. Тут тыя шматлікія суды за супрацу з Белсатам, пра якія ты кажаш. Наколькі гэта такі цяжкі маральны уціск, як ты з ім спраўляешся і ці ёсць дапамога зараз перад гэтым тым же самым судом адміністрацыйным, які будзе 2 лістапада? Ну, дапамога, конечно же, есть там, и со мной связывались и из Бажа, и там с іншыя журналісты, там, с іншых СМИ, они прапановывали дапамогу. Я сустракаўся со знаёмымі юрыстамі. А самое галоўнае — это падтрымка людзей. Там здесь сустракаюсь по городе, еду на ровары, там раз кагосьці сустрэў, як там у тебе, там трымайся. Гэта самое важное, сапраўды, і ў інтэрнэце, і ў жывым, скажем так, при живой размове. Вось гэта самое важное. Во всей гэтай ситуации, конечно, мне больш за ўсё шкада, конечно, свою семью, і асабліва, калі былі ператрусы, ясна, што менты маглі б не ісці і не рабіць да маёй маці, так? Але гэта таксама быў такі ціск, почувствуй себя гнидой, там, да, что мы все можем, и все это, конечно, страшенно неприемно, когда это датычится твоих близких и родных. А я уже, як это сказать, мозоль уже трошки есть уже там на сердце, то справляюсь пока что. Олег, што рабіць у гэтай сітуацыі? Парада юрыста з аднаго боку, з другого боку, як супрацоўніка Беларускай асацыяцыі журналістаў. Што рабіць, як дзейнічаць? Па-першае, зараз такая першачарговая задача — гэта той суд, які будзе разглядаць гэтую справу, давесці сваю пазіцыю менавіта да суддзі, які будзе разглядаць гэты пратакол. Распавесці пра тое, што старонка была не зачынена, і тое, што і матэрыял фактычна быў нейтральны па тэматыцы. І намагацца, каб суд першай інстанцыі не вынес пастанову аб прызнанні парушэння закона. Калі ж усё ж такі гэта адбудзецца, я лічу, што нават у нашай беларускай сістэме судовай патрэбна абскарджваць такія пастановы. Падкрэслю, што мы не бачылі менавіта такіх выпадкаў, калі
за рэпост матэрыялаў, да якіх не абмежаваны доступ, хтосьці прыцягваўся да адказнасці. Калі такая практыка ўвайдзе у штодзённую працу беларускіх судоў, гэта будзе вельмі складана амаль для кожнага карыстальніка інтэрнэта. Таму трэба абскарджваць як мага больш і як мага ўсе інстанцыі прайсці, каб давесці да судоў, да іншых дзяржаўных асобаў гэтую сваю думку. Ну і мы маем ужо вялікі досвед працы з міжнароднай супольнасцю, з міжнароднымі арганізацыямі, і гэты кейс ён мае, калі быў на беларускай нацыянальнай правовой прасторы будуць прызнаваць такія рэчы парушэннем закону, то я лічу, што патрэбна звяртацца ў міжнародныя інстанцыі і там змагацца за праўду і дамагацца таго, каб ўсё ж такі гэта не прызнавалі злоўжываннем свабодай слова і правам на распаўсюд інфармацыі. Вот я яшчэ раз вярнуся да сітуацыі, то есть атрымліваецца так, што я заходжу выпадкова, можа быць, па спасылцы ў Фейсбуку, якую вот заўважыў, на сайт, доступ адкрыты. Мне там спадабаўся нейкі матэрыял, фота, відэо ці яшчэ што, я перапосціў на сваю старонку, а потым высвятляецца, што гэты сайт, з якога я перапосціў, прызнаны экстрэмісцкім, з яго посціць нельга, на мяне вот адміністрацыйная справа і гэтак далей. Вот такая сітуацыя, в якую патрапіў Алесь. Алесь, вот гэтая сітуацыя цябе, да прыкладу, навучыла таму, што перш чым запосціць нешта з нейкага там сайта, старонкі ці яшчэ што, трэба залезці недзе на сайт Міністэрства інфармацыі, знайсці дакумент і вычытаць там, ці не з'яўляецца гэта старонка прызнана экстрэмісцкай, з якой посціць нічога нельга. Ну, я прынамсі вырашыў, што больш рэпостаў рабіць не буду, акрамя там, не ведаю, якіх-небудзь афішаў канцэртаў, ну, хотя таксама могут зловить. Ну, не ведаю. Короче, репостить я буду максимально минимально, ось так скажу. Ну, а так чему навучить, я не ведаю. Ну, атрымліваецца, яны вот дасягнулі сваёй мэты, паказалі ўсім, што асабліва рэпосціць не трэба, то можна нарвацца, да? Ну, то есть бяруць пад кантроль інтэрнэт. Ну, в некім сэнсе так. В неким сенсе так. Ну, не то, чтобы я спужаўся. Не, ну, я ж кажу, что я, в принципе, я заўсёды быў вельмі, ну, пільным, скажем так. І сачыў за то, что я раблю на своих сторонках. І у дадзеным выпадку, яшчэ раз паўтаруся, што я не бачу там некага экстрэмізму. Я, дарэчы, посціў і на Фейсбуку, ну, то бок я толькі рабіў з Ютуба. То бок тыя ж самыя відэа, але зрабіў толькі з Ютуба і зрабіў... Яны там ляжаць, ніхто іх там не выдаляў і не прызнаны яны там экстрэмісцкімі. То бок, ну, самі відэа, яны не несуць там некага экстрэмізму. Ага. То есть старонка прызнаная экстрэмісцкай, і калі ўзяў са старонкі, то ты трапляеш пад артыкул, а калі ўзяў з Ютуба, тое самае, то ты уже под экстрэмізм не трапляеш. Атрымліваецца так? Ну, я думаю так, і больш таго, я думаю, што калі яны сапраўды вось, ну, простай мовай дакалупаюцца канкрэтна да відэа, то ну, тады трэба будзе патрабаваць, я так разумею, вот Олег можа зараз падкажа нам, патрабаваць нейкую экспертызу, няхай збіраецца нейкая камісія, калі канкрэтна да гэтых двух відэа. Вось я не ведаю, так? Магчыма таксама разгледзець і пред судом паставіць такое пытанне, каб ён прызнаў экспертызу, і вось менавіта гэтыя матэрыялы, які былі распаўсюджаны праз вашу старонку, ці могуць яны лічыцца экстрэмісцкімі? Ну так, бо атрымліваецца так, старонка, да, хай сабе экстрэмісцкая, но відэо ляжыць на Ютубе, можа ўзяць любы, і што? Вот дакажы мне, што это экстрэмісцкае відэо, да прыкладу. Можа, і яны на сваю старонку ўзялі з Ютуба таксама. Магчыма. Олег, але ўсё ж таки, вот на завяршэнне, як ты думаеш, з сваёй мэтай вот напалохаць людзей і такім чынам вот першы крок браць пад кантроль інтэрнэт, зону свабоды, як мы лічым, атрымліваецца ва ўлады? Ну, пакуль мне здаецца, што свабоды ў інтэрнэце ўсё ж такі больш, чым запалоханых карыстальнікаў онлайна. Але ж пагроза таго, што пачнецца тое, што называецца самацэнзура, і такая пагроза ёсць. Вось я лічу, што запалохванне
яно магчыма і дасягне нейкіх такіх узроўняў, калі яны, то есть дзяржаўныя службы перед сабой гэта ставяць, то магчыма ўсё ж таки гэта адбудзецца. І таму я ўсё ж таки заклікаю, каб гэта не адбывалася. Трэба бараніць свае правы і не даваць іх парушаць. Дзякуй вялікі. 2 лістапада Алесь Дзянісаў будзе бараніць свае правы падчас суда. Я развітваюся. Алесь Дзянісаў, Олег Агеев, сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі.